Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне з нашым гостцем. Дзякуй, што часцей сталі заходзіць да нас у студыю. Палітычны аналітык Віталь Цыганкоў. Прывітанне, Віталь. Прывітанне, дзякуй. Ну, тым больш, што апошнім часам больш нагодаў даеце вас запрашаць, Віталь. Я заўсёды сачу за тым, што вы пішаце, што вы, дзе якія выказванні робіце, і думаю, цікавая думка, трэба абмеркаваць у эфіры. Ну, але раней неяк не так часта гэта здаралася, а апошнім часам, ледзь не штодня, праз дзень тады дакладна можна цікавае нешта пачытаць ад Віталя. Таму, калі ласка, подписывайтеся на YouTube, на телеграм-канал Віталя Цыганкова, глядзіце яго колонки на радыёрацыя. Просто колонка пишу кожны дзень, але не кожную з іх я лічу такой ж там выдатнай, каб выставляць соцсеткі. Апошнія тыдні сапраўды, можа, я часцей стал выставляць гэтыя колонки в соцсеткі, і сапраўды бачу нейкая рэакцыя, перадрукі, там абмеркаванні, шмат лайкаў. А гэта азначае, што ўсё ж таки не здарма мы яго тут называем палітычным аналітыкам, што ўсё ж таки варты увагі яго думкі і выказванні. І вось, дарэчы, сённяшняя свежая колонка Віталя, якая была з нагоды, як ён мог, Лукашенко звярнуў на эту увагу, такі ён звярнуў таксама. Дзень России азначаюць сёння па ўсёй России. Дзесьці нават за межамі России Лукашенко спрычыніўся такімі ўжо там елейным дыферамбы выдаваў у сваім віншаванні, але што не так і з гэтым днём, і з гэтым віншаваннем, Віталь? Все, напэўна, так, як думаюць расейцы, раз яны адзначаюць. Але нейкі такі сюры парадокс ёсць тым, што на сёння в России ностальгія по Советскому Союзу ёсць не галоўнай думкай, ідэяй, такой мейнстрімам у расійскім менталітэце. Нават іхні прэзідэнт Владимир Путин называў развал Союза галоўнай геапалітычнай катастрофай 20-го стагоддзя. Все мы добра ведаем эту цытату. А што ж такое Дзень России? Может, тады, калі там стварылася якое-нибудь маскоўскае княства? Ці, может быть, Дзень России, калі там маскоўскае княства штосьці чарговы раз захапіла і стала больш магутным? Не, оказывается, Дзень России, многие, может, думаю, расейцы не ведаюць, чым вам прызначен. 12 чэрвеня, в 90-м годзе Верховный Совет Российской Советской Федеративной Социалистической Республики принял декларацию об суверенитете. То есть заявил об свой жаданні выйти з СССР. То бок яны адзначаюць дзень фактычна пачатку выхода з СССР, які закончился в 91 годзе. Святкуюць дзень, который, як называется, такую страну развалили. Да. Вот такую страну развалили, а на это святкуюць радостными песнями, в тым ліку советскими там, советской ностальгией, по советских часах святкуюць дзень, калі Россия объявила фактычна свою незалежность, суверенитет, еще не в такой ступени, але пачала. Все державы калісьці объявляли свои декларации об суверенитете, которые не адразу были ажыццёўлены, а уже в конце 91-го спачатку путч, потым уже Вискули закончили этот процесс, который в значной ступени не было б шанса у этого процесса такого хуткого, каб Россия сама не обвесила гэты суверенитет, и каб Ельцин да яго не шоў, и в тым ліку приехал в Беловежскую пущу, и там, как сцвярджаюць эти самые российские патриоты, развалил Советский Союз. Дарэчы, вот яны многие не успрымаюць это свято. Вось, кажуць, што ж мы адзначаем? Это ж развал Союза мы адзначаем. А астатние 99% насельніцтва, якая розніца, пад што выпіць і закусіць? Развал Союза, киньте, это не то, и вы это другое. Вот. Так что это вот такі смешный парадокс, а в гэтых лукашенковских славоречиях, как это такое русское слово есть, велеречиях на адрес России, там самое смешное, что это там такая могутная, прогрессивная и развитая держава, которая не может обеспечить там канализацию всем своим. Я проверил по дадзеных 23% хатних господарок не маюць централизованную канализацию в России. Неважно. Самое главное, что Российская Федерация, уверенная в своей силе передовое государство, одна из ведущих держав с мощным экономическим и оборонным потенциалом, гарант справедливого мироустройства
в условиях глобальной Но это вот трансформации. самое тут нават не смешнае, а нешта такое злобна-жахлівае. Гарант это пра краіну, якая пачала самую крывавую і працягвае самую крывавую вайну ў 21 стагоддзі, а Лукашенко называе яе гарант какого-то там добраўладкавання сусветнага. Ну вось, ну прагнулся, так прагнулся. В прынцыпе, он кожны дзень, кожны год маецца на ўвазе віншуе там Россию, але здаецца в гэты год это самое такое лизаблюдское віншаванне з усіх, которые можна уявіць. Ну просто вывучыў дзед прыгожая на яго думку і шматзначная філасофская такая геапалітычнае словазлучэнне условия глобальной трансформации. Ну і трэба ж неяк упляшчыць. Ну да, вот у пляшу. Не так это, как кажуць, як к чему-то там пришей что-то, вось. Да, ко всему все. Як, до прикладу, до фразы «Белорусы всегда шли с россиянами рука об руку на многовековом героическом пути». Гэта да, гэта уже лишний раз, так сказать, нават и абмярковаць не хочется. Кожны человек, які чытаў гісторыю Беларусі хотя бы в рамках школьной программы, ведае колькі стагоддзяў, а дакладней больш за всіх у гісторыі беларусы воевали менавіта с московитами, с московским княством, наши продки в ВКЛ, потом в Речи Посполитой воевали, уж неважно, вы можете гэта як заўгодна інтэрпрэтаваць, что на самой справе яны былі братья, ну просто вот воевать приходилось. Но факт ёсць факт, что там 4 мінімум стагоддзя суцэльных войнаў там вось, і потым пасля захопу уже і раздзелу Рэчы Паспалітай уже паўстанне невольны, але вось у словах Лукашэнкі это як выглядае, як это что-то такое братняя дружба, да? Ну да, стагоддзі братняя дружба, щось такое, да. Да, на многовековом героическом пути. Ну, правда, у кожного геройства было неяк так по-рознаму трошечку, ну, але тым не менш так яно выглядае. Слухай, давай перш мы перайдзем, можа, таких да глобальных геапалітычных тэмаў. Усё ж таки я хацеў бы да яшчэ аднаго твайго допісу звярнуцца, якая таксама вельмі шмат рэзонанс меў, твоё пра выказванне наконт справы ЕГУ. Таму што мало таго, што рэжым прызнаў ЕГУ экстрэмісцкім фармаваннем, мало таго, што там спрабуюць неяк там ім перашкодзіць працаваць, яны зараз спрабуюць нейкім чынам пакараць, рэпрэсаваць не толькі студэнтаў, але і іх бацькоў, там шукаюць дзе хто пераводы рабіў за аплату, а гэта зараз можа быць кваліфікавана як фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці, там ці яшчэ што-небудзь. Вот і што за гэтым стаіць? Ты пішаш, што гэта новая якасць рэпрэсій. Ну, я нават тут констатую просто і ну трошки з такой прэтэнзіяй да всей нашай супольнасці, што мы неяк мала на гэта звернулі увагу, но тут все это вытлумачальна, ведаеце, ёсць такая псіхалагічная уже звычка, да, нармалізацыя в нехарошым сэнсе рэпрэсіяў, калі кожны дзень мы читаем, ёсць некаторыя, ну, наши СМИ, которые ведуць такую, скажем, рубрику штодзённую, да, календар рэпрэсіяў, там зазірнеш, ну там все тое ж самае, да, але тут не тое ж самае. Тут першыню ну, людзей караюць, будуць караць, уже караюць тым, што праходзяць ператрусы, што заведзена крымінальная справа, не за то, што яны нешта рабілі, як караюць за ўдзельнікаў падзеяў 20-го года. Ці не за то, што яны былі ў нейкай арганізацыі, куды яны добраахвотна вступілі там, а гэта арганізацыя потым ну, прызналі ее экстрэмісцкай, паколькі яна супрацьстаяла нейкімі сумадзеяннямі ўладзе ці праводзіла праваабарончую альбо журналісцкую працу, як мы з табой, вось, вот за гэта, да? А тут уже просто, калі людзі за сам факт вучобы, яны нічога, яны в этой вучобе не вступалі там ні в які арганізацыі, там, яны в гэтай вучобе нічога там много з іх не рабілі, не апозіцыйнага, не хадзілі на акцыі, маецца на ўвазе крымінальная справа просто за сам факт вучобы в нейкім замежным універсітэце. Ну, мне тут кажуць, что это, конечно, там універсітэт беларускі, но ведаеце, на гэты конт шмат все эти гады ідуць дыскусіі, наколькі ён беларускі ЕГУ, все-таки там не беларускае кіраўніцтва, не беларускія там спонсоры, ёсць там беларускія праграмы, але ну гэта нават не важна, юрыдычна ён
замежная установа, замежная адукацыйная установа, замежны універсітэт, там вучыцца шмат беларусаў. Ну так по такой логіке, што цяпер можна, калі гэтыя беларусы будуць ствараць нейкую сваю там, ну, беларускую супольнасць, напрыклад, в універсітэце варшавскім, кракаўскім, пражскім, можна іх аб'явіць экстрэмісцкімі. По гэтай логіке, да, чым яго адрозніваецца там ад, не ведаю, пражскага, вашынгтонскага універсітэта. В дадзеным выпадку ёсць і в пражскім універсітэце беларускія нейкія навучанні, і беларусы, якія вучацца, і беларускія студыі маюцца на ўвазе, факультэты, дзе вывучаюць там гісторыю альбо геапалітыку Беларусі і так далей. Я так разумею, што дастаткова таго, што ў ЕГУ беларускія карані. Ну да, гэта, я кажу, гэта ясна, за чаго яны ввели, але я кажу про такую юрыдычна-фармальную. Юрыдычна-фармальная яны назвалі экстрэмісцкай арганізацыяй замежны універсітэт, хотя, ну, гэта не перш, яны называюць там какой-нибудь BBC, там экстремистским контентом любых, кто что-то там про Беларусь объективное напіша, так? Але вот как бы университет это нечто новое. И галоўнае сапраўды тут не только юридично фармальная рэч, а колькі это людей могут быть патэнцыйна пацярпелымі ад гэтага, правильно, як ты пачатку сказаў, што не толькі самі студэнты, а тыя, хто плаціў за іх навучанне. Ну, а гэта, звычайна ж, студэнты 18-19 гадоў самі не плацяць, за іх плацяць бацькі. Вось. І колькі мы ведаем знаёмых, якіх студэнты вучыліся там в ЕГУ, а іх бацькі казалі: ой, ён у мяне ці яна вучыцца, в палітыку не влазіць, там навучыцца, можа нават вернецца в Беларусь, вот такое. То бок зусім не абавязкова там вучыліся толькі, скажем так, антылукашэнкаўскія актывісты. Я б нават не сказал, что это была большасць, да? Вось, асабліва апошнія там гады, можа быць, ну, до 20-го. І карацей, ну, мне проста цікава канстатацыі гэтага факта, як далей, ну, скажем, сусветная палітыка і наш амерыканскі трэк вот на гэта павінен і можа рэагаваць. Тут змагаецца за вызваленне палітвязняў, там это адбываецца, а режим, ну, который там нават Коул ім кажа, што ну вы бы паменьше бы все-таки просіць іх там пакуль не патрабуе, да, но все-таки зменшыць рэпрэсіі, а яны тут робяць што? Яны іх пашыраюць на такое, што тэарэтычна там тысячы могуць быць удзельнікамі гэтай справы. Ясна, што тысячы не будуць там, но яны могуць хаця б десяткі, сотні, але сам такі адказ, вось гэта можа быць звязана з той тэмай, што далей хочаш закранаць пра гэтыя перамовы, але мне здаецца, ну, гэта так непасрэдна не зана, бо в красавіку ж прызналі, так, яго экстрэмісцкім, уже пачаліся все гэтыя следчыя дзеянні, як яны это называюць, вось зараз в чэрвені, вот, але, ну, то бок не то, што не паменьшаюць, але ўжо што магчыма вычысцілі, ну і тэрмін дзейнасці прайшоў там па 20-м, хаця прыцягваюць нейкім чынам такіх людзей хапаць, ужо знаходзячы іншыя юрыдычныя падставы. А тут нейкія дзікія рэчы, як з той сям'ёй, дзе, ну, просто я баюсь там па канкрэтныя выпадкі выказвацца, не ведаючы ўсё, ну, нават мы ведаем, што там дачка гаварыла, ну, сям'ю, дачка жыве в Киеве, а сям'ю пасадзілі зараз яе бацькоў за нібыта кантрабанду зброі. Ввогуле дзікі нейкі выпадак, і, ну, як сцвярджае сама эта дачка, якая актывістка в Киеве дапамагала там пацярпелым, ну, што это за яе, але, ну, она не уяўляе, што маглі, за што зачапіцца яе бацькоў. Гэта вось, ну, нейкія сапраўды дзікунскія метады, якіх не было раней. І па гэтаму я сказал, што гэта сапраўды нейкі новы этап, вот гэта крымінальная справа супраць яго і з фармальнага пункту гледжання, пра што я тебе казаў, і з пункту гледжання таго, што, ну, нейкае было, як мы называем это, плато, то бок нейкі ўзровень рэпрэсіяў, ну, як бы, як мінімум не павышаўся апошнія там, можа быць, год, як сцвярджалі аналітыкі і праваабаронцы, калі браць менавіта рэпрэсіі, не звязваць іх са зваленнем, палітвязняў станавілася менш, але вось гэтая справа супраць яго выбіваецца з усіх пунктаў гледжання з гэтай тэндэнцыі.
Ну да, тым больш што безумоўна хай сабе першапачаткова ЕГУ гэта быў такі незалежны прыватны універсітэт беларускі, але пасля таго як ён пад ціскам рэпрэсій і пераследу выехаў з Беларусі, пачаў па-іншаму сваю працу арганізоўваць, ён перастаў фактычна быць беларускім, мае толькі вось структуру з беларускімі каранямі, але фактычна гэта еўрапейская навучальная установа, дзе і кіруюць зараз еўрапейскія чыноўнікі. Ты уже посмеялся, что там и Дермант выкладаў. Да, і Дермант выкладаў, і не толькі там і толькі Дермант, кажется, таксама падследчым. Ну то бок калі разважаць такімі метадамі, як дзейнічае зараз рэжым, то можна пайсці і сказаць: так, вот у пражскім універсітэце вучацца беларусы, значыцца назовем пражскі універсітэт экстрэмісцкім фармаваннем, там ці ў Гарвардзе ёсць 2-3 студэнта беларусаў. Калі ласка. Плюс гэта, канешне, такі замежнапалітычны, скажем, удар можна назваць па Літве, з якой затаюцца сутыкненні, невырашаныя пытанні, і неяк все замарозілась на даволі нізкім узроўні в адрозне ад Польшы з Літвой. І тут не то, что каб прызнаць там некі офіс Ціхановскай там экстрэмісцкім, который, часова можа быць Літве, цяпер стаў в Польшы, як бы зразумела, што ён не з'яўляецца такой літоўскай структурай, а гэта абсалютна юрыдычна літоўская структура, просто в якой беларусы. Это сапраўды, ты кажаш, адны параўнанні можна прывесці параўнанне, што там беларусы працуюць якой-нибудь там супермаркеце в літоўскім, і многія з тых беларусаў апозіцыйныя. Взять, прызнаць супермаркет какой-нибудь экстрэмісцкай арганізацыі і судзіць всех, хто там працуе. Вот как они теперь разбираются, что поводле этой справы датычнасці да экстрэмізма, значит, все там выкладчыкі, все гэтыя еўрапейскія чыноўнікі універсітэта, то, што в кожным універсітэце, даволі вялікі штат, яны цяпер што таксама фігуруюць у крымінальнай справе як абвінавачаныя, я так разумею. Это как цяпер з Літвой будуць налажвацца, як яны это заяўляюць, адносіны. Карацей, ясна, што это в рамках агульнага гэтага механізма рэпрэсіі, дзе улада рашае, што іх нельга зніжаць, паколькі выбары не выбары, нейкі транзіты яны збіраюцца рыхтаваць ці што, і размарозіць трошкі краіну, хоць трошкі, яны вырашаюць, што это больш небяспечна, чым мець нейкія нармальныя дачыненні з заходнімі суседзямі. Вось, спадзяюцца, што з'едуць то, што мы робім. Но калі не з'едуць, на што яны зробяць? І так уже 20 пакетаў санкцыяў, што яны яшчэ 21 ведуць. Карацей, вот такое, просто это людям, якія спадзяваліся на, не то, што спадзяваліся, можа быць, лічылі, што ўжо колькі ўжо можна, рэпрэсіі ўжо можна прыпыняць. Вот гэта справа яго, таму для мяне падалася такой важнай, што она сведчыць менавіта пра тэндэнцыі, а не просто это выпадковасць нейкая. Так. Вадим Игнатьев. А кем был Михайлов, первый ректор БГУ? Просто Вадим Игнатьев, вы просто гений задавання пытанняў. Михайлов был першым ректором ГГУ. Як вам такі адказ? Мона, Цыганкову под поляками больше нравится? Мне таксама вельмі дзіўна, а чаму беларусы павінны выбіраць, пад кім яму больш падабаецца, пад палякамі, пад маскалямі, пад літоўцамі, пад іншапланетянамі ці яшчэ пад кім-небудзь? А чаму нельга жыць сваім розумам незалежна, свабодна ад проста суседзямі з усіх бакоў, а не пад кім-небудзь? Відаць, Мона не ведае, што можна і не пад кім-небудзь, а свабодна быць. Добра з табой быць эфіры. Можна адпачнуць, пакуль ты адказваеш на пытанні, які... Я ж разумею, да, што калі ты пачнеш адказваць на пытанне, то это будзе на 10 хвілінаў, а часу не так шмат. Цікаво папіць яшчэ. Правильно, я нават здзіўляюся, што ты з-за павагі агульнай да гледачоў такі зачытываеш, відавочна,
не вельмі зместовныя, скажем, мягко каментары. Гэта просто каб указаць на тое, что ну как бы трэба рыхтавацца да того, каб задаць пытанне, а не просто накінуць абы што, каб показаць, які вот маладзец пытанне напісаў, ці патрольнуў Цыганкова, а які маладзец. Про вяртаюся таксама да Дня России, нагадваюць про тое, что слухай, ну вот дзень-то России як маштабна азначаюць, канцэрты адмяняюць, святкаванне недзе пераносяць. Да. Ну ёсць, конечно, меркаванне, не было ж указа Зеленского, да, что Зеленский не дазволіў, не даў дазвола. Так любое великое святкаванне в России павінна спалучацца толькі з дазволам Зеленскага. Без гэтага, да, шмат чаго паадмяняюць. Але ж памятаеш, ці не на гэты дзень был гэты канцэрт вакол в наших культурных супольнасцях, і каля палітычных был скандал, калі наш с тобой любимый Лявон хацеў, спачатку было аб'яўлена, што прымае ўдзел з рускімі, а потым ён адмовіўся менавіта таму, што гэта прыпала на дзень 12 чэрвеня, на сёння. І, маўляў, гэта дзень, які азначаецца Дзень России, ну ясна, што сёння Россия такая дзяржава, што ў гэты дзень я не магу выступаць разам з расійскімі ну, выступаўцамі, спевакамі, і ну все как бы порадовались за это вырашэнне. Давай вось как бы вернемся яшчэ две тэмы. Можа быть, першая тэма, якую мы с тобой не один раз таксама абмяркоўвалі, гэта уцягненне беларускіх войскаў Беларусі ў вайну супраць Украіны. Апошнім часам таксама гэта вельмі актыўна абмяркоўвалася, потым сцішылася, з Кіева новых тэзісаў не накідваюць, каб яшчэ раз гэты вентылятор. Да, все, што можна уже сказалі, но заўсёды можна крутануць, знайсці падыходы, ведаеш, крэатыў ніхто не адмяняў. Слухай, я звярну увагу на іншае. Зараз чамусьці зе-блогеры, да прыклад, той же самы Шарый, выдаў такую тэзу, что ну вот ляцяць украінскія беспілотнікі ў Россию, ну фактычна штоноч ляцяць, і калі браць паўночны накірунак, то яны ляцяць па меркаванні Шарыя праз Беларусь. І не просто праз Беларусь, а па адмысловых калідорах. Беларусь нічога не робіць. Можна, конечно, сказаць, что ПВА у беларусаў слабое, але, піша Шарый, хутчэй за ўсё тут Лукашенко по сваёй дагаворнячок, там сядзенне на двух крэслах і ўсё астатняе, что это насамрэч вораг-то России. То есть разгонка ідзе з другога боку. То таким чынам штурхаюць Лукашенку да ўцягвання, каб даказаў, да не, я не такі, ніякіх дагаворнякоў, нічога нема, вот сейчас я как пойду разам з вами, хоть ззаду на пастаю дзе-нибудь там на харкаўскім накірунку. Ну, ён же сказал, что перадавая і самая лепшая дзяржава ў свеце Россия. Вот ён так, ведаеш, раней былі все гэтыя інтэграцыі, і як мы абмяркоўвалі, гэтат быў славуты тэзіс нафта в обмен на пацэлункі, да, то цяпер вось мир в обмен на пацэлункі. Не прымушайце нас вступаць, а мы вас будем ідэалагічна с любым пафосом облизывать, говорить, что вы самые лепшие наши браты. Ну, это, так сказать, адзіны на дадзены момант з немногіх рэсурсаў, які ёсць у Лукашэнкі, это праца на расійскае кіраўніцтва і грамадскую думку, менавіта такая ідэалагічна патэтычная, да, праца. І ён этим карыстаецца і умее. Мы бачым все-таки, што ну, скажем, рейтинг беларусаў в России як народа заўсёды на першых месцах. А это, дарэчы, ну, нельга сказаць, што это не мае значэння. Перш чым напасці на Украіну, они ж не напалі там в 99-м годзе, калі іх там былі нават тады уже з Крымам праблемы там, і Лужков там падчас выбараў заяўляў, што Крым не павінен Украіне прыналежыць. Але для гэтага спачатку, перш чым наступіў 2014, спатрэбілася 15 гадоў працы ўсёй гэтай ідэалагічнай машыны, стварэння розных фільмаў мастацкіх, где украинцы показаны альбо бандеровцами, альбо ненадзейными советскими солдатами, где там здрадник, абавязкова украинец, там ці сумеецца,
і гэтак далей, дзе паказаны гераічныя смершавцы і гераічныя кадыбісты, якія там на заходняй Украіне змагаліся з нацыяналістычнымі украінцамі. Все гэта без Салав'ёва і без улікам Салав'ёва потым. Вот массовой культуры, не только массовыми сродками пропаганды, знаешь, СМИ, как мы называем себя, сродки массовой информации. В советский час были СМИ, сродки массовой информации и пропаганды. Так вот в России зараз остались только СМП, сродки массовой пропаганды. Вот, так яны вот все это антиукраинские нагнетали историю 15 годов минимум, першими они решились на аннексию Крыма. Да белорусов, ну, и не почалося такого еще, навод не почалося. Вот то, что ты кажешь, это, ну, как бы не початок, это особные блогеры, такое завсёды гучало. Умовно, скажем, наш калісьці, который был в Беларуси, там політолог Суздальцев, я зараз просто знову его почал бачить в Телеграме, ну, стал читать, и, ну, он еще больше радикальный, чем ранее, змагался з Лукашенко, але он змагался з Лукашенком з якого боку? З боку, що Лукашенко занадто самостойний, занадто ну, з московського боку, ну. Да, і не підпорядковується Москві так, як треба. А его тут некоторые оппозиционеры ледь не поважали, там ледь не на руках носили. Вот как он Лукашенко матюкає. Он Лукашенко матюкав з боку інтересів імперської Росії. І зараз про Лукашенко уже не выказывается, ему же за это его там часово посадили, потом вызволили. Так что я про то, что, ну, некий особный блогер може, но в целом пакуль нема такого, вот ты меня спытал, как это оценить, я оцениваю, что нема такого, что в России там называют широко, масштабно Беларусь неким там здрадником. Это постоянно все эти 4 годы войны з'является, и это объективно кажуть, вот он наш там нібыта союзник, а толком он там на войну не иде, Украину не бомбить, там какой он нам союзник. Вот КНДР и то прислала своих людей, которые гинули там, а Лукашенко не. Ну, Лукашенко робіць, што можа, акрамя удзелу войска. Дарэчы, ну, уже забылі, як у першыя, ну, месяцы, год войны, это дадзеныя ніхто не можа адкапаць дакладныя, але, ну, былі просто там здымкі, фатаграфіі, як з Беларусі эшелоны шлі беларускай тэхнікі, скажем, на ўсход. Вось, то бок Беларусь свой военный патэнцыял в значнай ступені аддала Расіі. Нельга сказаць, што там адразу ён аднавіўся, што вось закупілі шмат новага. Не, і бюджэт Міністэрства абароны не такі вялікі. Дарэчы, 26 год, калі бюджэт паменшылі в параўнанні з 25-м, таксама лічба, которая на фоне нашай істэрыі не все хочуць гаварыць. Так что и Лукашенко, ну, калі ты уже сказал, сапраўды, што мы часто говорим, я думаю, не лишний раз будзе паўтарыць то, что я казаў раней, ну, іншыя аналітыкі, что Лукашенко разумее, что для его это палітычная смерць, і непасрэдна удзел беларускіх войскаў у нейкім наступе на Украіну з беларускай тэрыторыі, гэта вельмі негатыўна для его. Я думаю, гэта самае ён дакладае і даказвае Пуціну. І тут уже другое пытанне, где погляды аналитиков разыходятся, что ці сама Россия все-таки слухаецца Лукашенко, успрымае его аргументы, ці самой нафиг не трэба, каб з Беларусі был напад на Украину, бо гэта сапраўды можа прывесці да значна больш негатыўных наступстваў не толькі для Беларусі, але і для России. Калі той же самый другі фронт, весь час Украина боялася, а як она змяніла сваю эту палітыку да Лукашэнкі, ну, апошнія паўгады, пачынаючы там, можа быць, са снежня-студзеня, мы это таксама шмат аналізавалі, спачатку заявы Зеленскага, потым уже і сустрэчы з Ціхановскай, і канкрэтныя больш рэзкія заявы, тому что Украина перестала бояться Минска, она, ну, оценила свой потенциал, может быть, трошки, ну, не ведаю, тут уже абстрактно можно сказать, может быть, нават трошки занадто смело она оценивает свой потенциал, что он так осмелела, кажем, нават про той же лист Зеленского Путину, который кшталту нібыта з прапановай о мире, но самой справе здзеклівы ліст, як бы з пазіцыі больш моцнага, что ты глядзіш, что у тебе адбываецца ў краіне, і калі ты не разумееш, то я тебе расскажу, что адбываецца. І калі ты не пойдзеш у хуткім часе на мир, который я буду прапановваць, то у тебе будзе яшчэ горш.
Гэта вот прыблізна кароткі змест ліста, так сказать, турэцкаму султану зеленскіх запорожцаў. Я толькі так магу, ну не толькі я, толькі так можна это ацэньваць. Так што наколькі тут, ну, можа быць, Украіна ўжо занадта аптымістычна сябе ацэньвае. Але скажу, дарэчы, ну, я про это шмат думал, нават не все зараз хочу сказать у жывым эфире, але я скажу... Нет уж, давай. Не все свои думки, которые я тут про как бы аргумент за аргументом просунул, ну, пераважна собой, может, с некоторыми близкими людьми, там, ну, але калі коротко, то любое сутыкненне вот на беларуска-украінскай межы в данном выпадку не так важно по чьей инициативе, и калі оно не будзе там праз дзень пагашана, не будзе сказано, ой, прабачце, это инцидент, помыліліся, а калі будзе перарастаць реальные военные дзеянні, гэта катастрофа и для Беларусі, и самое страшное для всех нас, якія вось мы тут за межамі Беларусі на так, ну, на дэмакратычным баку барыкад. Гэта будзе вельмі жорстка. Гэта будзе вельмі жорстка, і этого вельмі не хотелось бы. Я так вот коротко скажу. Слухай, просто там... есть люди, которые думают, что это вот хорошо для Беларуси будет, что это подштурхне там... Ну, вызваленчий поход. Вызваленчий поход, да, кольки, там, некалькі... Ну, это ну, на самой справе зусім не так. Ну, по-перше, я скажу тое, что відавочна, что калі это, не дай Боже, пачнецца, то просто Россия першая вступит всеми войсками на территорию Беларуси, будзе абараняць, паколькі Беларусь явно не абароніць. Я уже не кажу то и непазбежнае там... Гэта зразумелая рэч, ахвяры сярод людзей. Вось. Па-другое, ну, адбудзецца тое, што як бы ни был стан людзей вакол стаўлення іхнія да ўлады, цяперашняй, незаконнай, нелегітымнай Беларусі, в такім выпадку, асабліва калі, ну, то, што зараз многія абмеркоўваюць, калі украінцы пачнуць першымі, ну, гэта адбудзецца яднанне вакол сцягу адназначна. Гэта адбудзецца яднанне нават тых людзей, которые Лукашенко выносіць не могуць, но которые будуць супраць таго, што на тэрыторыю Беларусі нехта выходзіць. Гэта нават немагчыма уявіць, на які працэнт гэта все абрыне любыя сімпатыі да тых, хто скажа, а я падтрымліваю вот гэта ўварванне. Гэта просто вось будзе, ну, максімальна негатыўны працэнт і максімальна шырокае яднанне вакол сцягу, асабліва ведаючы, ну, скажем, беларусаў, як яны ставяцца і да вайны, як яны ставяцца да сваёй, ну, скажем, радзімы, да таго, што называецца патрыятызм, які бывае розных колераў. Вось. Але, ну, вот гэта все можна, ну, скажем так, спрагназаваць дастаткова дакладна. Ну, калі ісці далей у гэтай логіцы, то можна сказаць, што нават калі гэта будзе там, умоўна кажучы, не Украіна пачне, а пачне Лукашенко ці там з тэрыторыі, то ўсё адно ад Лукашенко з яго там з расійскімі памагатамі з тэрыторыі умоўна Украіны выб'юць і пойдуць, как бы так бы мовіць, на іх плячах зойдуць у Беларусь, і тут ізноўку працуе тое ж самае. Ай, вы тут нясеце нам войну, вы отказываете за то, что было, а мы ж тут ни при чым, это другое, нас-то за что, мы яднаемся вакол сцяга. Так? Гэта то, что объективно будзе. Неважно, як мы можем гэта ацэньваць, можем ацэньваць по-рознаму, як рэч негатыўную, ці як рэч, ну, скажем, лагічную, але гэта будзе. І, ну, гэта, конечно, лепшы выпадак, лепшы тым сэнсе, што не самы горшы, калі там, ну, з тэрыторыі Беларусі, тады все-таки будзе, ну, апраўданне, што это абарона ад агрэсіі, адказ на агрэсію. Але калі, ну, нават пра гэта ж все гэтыя месяцы абмяркоўвалі, што калі Украіна вырашыць сама нападаць, то гэта вот самы негатыўны выпадак. Тады все размовы пра нейкую там спыненне рэпрэсіі, там лібералізацыю, тады нават, ну, трошки страшна уявіць, што будзе внутры краіны з тымі людзьмі, якія хоць в нейкай ступені, ці сваякамі тых людзей, якія хоць нейкай ступені будуць выказвацца за Украіну. Это военный стан, это не то, что нават зараз у нас есть. Таму я кажу, это самое негатыўнае развіццё падзеяў
Ну і плюс з уліку, што сапраўды Расія тады вводзе абсалютна легальна ў Беларусі, ніхто умоўна скажем нават на захадзе не зможа этому запярэчыць выпадку, калі ну умоўна назовем, калі Украіна нападзе. А тут же неважно хто, абодва бакі будуць абвінавачваць, што гэтыя пачалі першыя, і гэта пры сённяшняй ну сітуацыі са сродкамі масавай інфармацыі гэта так і астанецца невысветленым. Мы жывем в такім свеце, што все всім вядома, але все перакормваюць в адваротным, в залежнасці ад сваіх палітычных скажем падыходаў. Добра, давай ўсё ж таки звернемся яшчэ да тэмы, якую мы і меркавалі прагаварыць. Все ж таки перамовы, твоё бачанне. Мы ўжо не адзін раз у наших эфірах тут абмяркоўвалі гэтую тэму. Падставай стала матэрыял у Reuters, нібыта са слоў Ціхановскай, якую, як высветлілася, не так зразумелі. Тут і Кавалеўскі выйшаў са сваімі словамі, што да перамовы працягваюцца, не звяртайце ўвагу. І Коул Гурневічу напісаў, што типа там ўсё нармальна, нібыта. Коул напісаў no. Все, хто напісаў, это no. Но мы зразумелі правільна, але насамрэч у той же самы час той же самы Аркадь Мошас сцвярджае, што ён не бачыць перспектыў у працягненні гэтых перамоў. Толькі што перад табой ну вось быў у мяне у аўторак, здаецца, ці ў сераду. Ой, я признался, что не глядел, бачиш, как нехорошо. Ну все, попаліўся, да. Перад табой быў Міхал Патоцкі, які таксама не выключае, што зараз такая сітуацыя, калі, ну скажем так, інтарэс і Трампа, і Вашынгтона, і ЗША агулам да гэтага перамоўнага працэса праз страту цікавасці да дамоўленасцяў з Масквой, да ўдзелу ў перамовах па міру в Украіне знізіўся і все на паўзе, якая можа скончыцца, як кажуць, няма нічога больш працяглага, чым часовае. Як ты ацэньваеш? Ну тут, ведаеш, аналітык вот мудры кажа заўсёды так з аднаго боку, з іншага боку, каб потым можна было пасылацца, я ж гаварыў, да? Мы з табой не раз... Да, вы не на той бок звярнулі ўвагу, да? А я говорил то, і супрацьлегла, это выбірайце, дзе правільны быў прагноз. Ну мы з табой не раз абмяркоўвалі, я казаў, што ну гэта той працэс, які не гарантаваны, які можа быць любы момант спыніцца. Нет, зараз я не лічу, што ён спыніўся, абсалютна не падзяляю. Вот рыхтуючыся да эфира, вот ты не ценишь, як я рыхтую за твоих эфиров. Чему ты ценю? Я заўсёды так кажу, что лепшы эксперт. Хотя бы цукерки ще былі платныя, мог бы зразумець. Але я сапраўды рыхтаваўся і за гэтыя дні ну, пагаварыў з двума людзьмі з розных бакоў внутры наших розных бакоў, которые до этого маюць дачыненне. Безумоўна, называть не буду. Вось, то бок, ну, і карціна такая. Я, перш за ўсё, для свайго разумення гаварыў, не то, каб ці што-нибудь там выдаць нейкія сенсацыі няма, і калі былі б, ці не выдаў бы, бо это, ясна, размовы такія ідуць на умове канфідэнцыйнасці, но сэнс такі, што ну, Лукашенко, відаць, ну, як сцвярджаюць мои размоўцы, апошні раз надта шмат запрасіў. Вось. І нават мне сказалі, што канкрэтна, ну, такое, што-то ўж супер страшнае, но то, на што амерыканскі бок пайсці не можа. Ну, надта шмат запрасіў, это ў якім сэнсе? Шмат запрасіў... Шмат запрасіў за недры Нежына камбінат. Не. Лукашенко запрасіў ад амерыканцаў. Каб амерыканцы знялі еўрапейскія санкцыі. Ну, я не каментую. Я кажу, што он запрасіў то, на што амерыканцы сказалі, нет, это ты, так сказать, обнаглел. І амерыканцы в якасці, ну, такого, вось, скажем, жеста... там, не будем говорить, там, выхаваўчага, ну, дыпламатычнага, вот візіт пакуль часова адмяніўся і перанесены, і тым не менш сказано, што праца ідзе, ён будзе. Ва што я абсалютна веру, праца ідзе, далей візіт будзе, ніхто не хоча гэта спыняць. Я не ведаю, чаму Аркадь, которого мы з ім так добра кантактуем, знаёмы, чаму он решил, Аркадь Мошас, что вот уже... Як его формулёўка была, што ўжо як бы амерыканцы страцілі інтарэс? Так. Я з гэтым не згодны, я з гэтым не згодам. Не то, што там уж так уж амерыканцам, ну, цікава гэта Беларусь, але, ну, некалькі ёсць тут палітычныя логікі, што раз пачалі, раз паабяцалі, ну, ладно, Трамп.
тым сэнсе што ён шмат чаго абяцае, колькі разоў ён мір з Іранам 37 налічылі, да? Ну, да, Вось, але все равно доб'ецца якого-нибудь варианта. Як таму, што да, часам уже абяцанні сённяшняй палітычнай атмасферы не так важны, але, ну, кроме Трампа ёсць Кол, ёсць Смит, которые, ну, эту справу ведуць і хочуць ее давесці до нейкага, ну, хотя бы, не ведаю, там, завершения не скажешь, что может быть завершением демократии Беларуси хотелось бы, но хотя бы до нейкага такого завершения, как вызволение большасці палітвязняў, они б хотели, они лічаць это сваёй задачай. Вось. И тому, мне здаецца, ну, з таго вот, что в агульнай прэсе аналізуючы я чытаў, і з таго, што мае суразмоўцы, якія мелі размовы з тымі самымі амерыканцамі, з тымі самымі людзьмі важнымі, ну, пераконваюць, што нет, безумоўна, гэты трек працягваецца. Замінка зараз яна, но в рамках той дыпламатычнай палітычнай барацьбы, якая ўвесь час ідзе. Тут же кожны раз, калі ён прыязджае, мы ўжо ведаем, што вызваліцца, але ж чаму ён прыязджае там і сидзіць, ну, некалькі гадзін, а тут 2 дні в Менску, тому что калі ён прыязджае, яшчэ няма нічога дамоўленага ні па канкрэтных прозвішчах, ні па колькасці, ні па тых, скажем, крокаў в адказ, што атрымае афіцыйны Менск. Кожны раз это вырашае, кожны раз это барацьба, кожны раз это пакута, кожны раз гэта няма таго, што вось, ну, што лёгка даецца. Мы ж ведаем Лукашенко, там это зімой снега не дасць, так ён так і палітвязняў, которых, ну, ён не ведае асабіста, все равно будзе упірацца да апошняга, каб максімум выгандліваць для сябе. Так што вось мой адказ такі, што паводле і агульнай ацэнкі, і тых, ну, дадзеных, которые мне ёсць, мне здаецца, што нельга казаць, што трек закончаны, што гэта амерыканскі інтарэс скончаны, але зноў-такі і назва Хэнца, з іншого боку, да, можна сказаць, што, ну, гэта такая субстанцыя делікатная, што тут сапраўды можа штосьці адбыцца, што она можа скончыцца, пра што мы раней казалі, ну, в нейкі любы момант. Скончыцца она можа, перш за ўсё, і па прычынах, што Расія можа з улікам сваіх адносінаў з Амерыкай прымусіць Лукашэнку, скажем, это скончыць. Але пакуль няма такіх прычын, што Расія з Амерыкай там канчаткова рассварылася. Але там таксама в любы момант гэта можа адбыцца, і тады на фоне кепскіх расійска-амерыканскіх адносінаў, ну, Лукашэнкі гэты трек ужо не будзе выглядаць настолькі дазваляльным для Кремля, як ён зараз выглядае. Ну что ж, абнадзеіў, троху как бы даў веры ў тое, што працэсы будуць працягвацца, а это азначае, што людзі будуць выходзіць на волю. Конечно, хацелася б, каб яшчэ і новых на іх месца не садзілі, ну, але будзем спадзявацца, што дойдзе і да гэтага тэзісу. Віталь, на завяршэнне яшчэ одну тэму. Я ведаю, твоя нелюбимая. Это тое, што адбываецца ў дэмсілах. Як ты ацэньваеш апошнія скандалы, якія вось не даюць супакоіцца, а пэўныя кадры да гэтага часу там бегаюць з крыкамі «Даводжаш, агентка, как так можна?» Я не буду паўтараць тэрміны, якія там ужываюцца тымі кадрамі, але сама сітуацыя і з Харысавай, і вот з еўрапейскім спісам з Мамаевай, ці не зашмат нейкіх скандал, інтрыг, расследаванняў? Я могу патлумачыць, чаму я такія тэмы не люблю, я тебе адкажу, но спачатку лірычнае адступленне, да? Што, ну, па-першае, як я кажу, што я люблю казаць пра ідэі там, а не пра людзей. Тут ёсць, знаеш, такое знакамітае, ну, уже 100 разоў, так сказать, цытуемае выказванне, ну, нібыта Элеоноры Рузвельт, але як все афарыстычныя выказванні там подсумневать, она говорила, ну, нібыта говорила, что есть такое, что бедные розумы, ну, слабые розумы, как она сказала, там, абмяркоўваюць людей, сярэднія розумы абмяркоўваюць падзеі, і вялікія розумы абмяркоўваюць ідэі.
Так вот, тут как бы зноў мяне як традыцыйна в жыцці не абвінавацілі в нейкай несціпласці. Ну, у меня такі стыль характара, што я вот люблю абмяркоўваць ідэі. І нават калі б сказалі, што ідыоты абмяркоўваюць ідэі, вот Леонора Рузвельт, я прызнал бы, да, я ідыот, бо я люблю абмяркоўваць ідэі, а не канкрэтныя якасці людзей. Вот, а больш нешта глобальнае, падзеі і ідэі. Вот это основа. Таму я нават адказваючы на пытанне не буду абмяркоўваць канкрэтную паліталагіню, которая у тебе бывала в эфирах. Вось. І я не знаю, пасля гэтага выпадку ты ее не запрашал уже? Не было? Она не ідзе, да, зараз? Ну, Харрисова. Мы планавалі эфир, но яна вырашыла нас на паузу пакуль поставіць. Ну, ясно. Гэта, ну, з пункту гледжання ее это разумна, але, ну, калі казаць вот не пра ее конкретны выпадак, а в целом про атмасферу. Першае, то, что якія высновы можа зрабіць з гэтай гісторыі з многіх іншых, тое, што, ну, яны, скажем, спецслужбы, то, што побач з імі, а побач з імі іхнія супрацоўнікі без пагонов СМІ, там ад Тура да Пратасевіча, яны працуюць вельмі актыўна, хаця здавалася б, ну што вам гэтыя беглыя, якія, як вы заявляеце, ні на што не ўплываюць, ніхто іх не слухае. Ну, пакіньце іх спакой. Ну, когда хай клевещут, як в этом анекдоте, хай з'ест весь урожай, да? Нет, яны не могуць, яны змагаюцца, прытым без жарту змагаюцца, сур'ёзна. Это трэба всім людзям улічваць, а людзі, многія, яны все-таки на ўзроўні хіханькі, хаханькі, яны вот не ўспрымаюць, што гэта, ну, рэальная палітычная барацьба. Ну і ёсць такое ўражанне пра нейкіх канкрэтных асобаў, пра якіх вот ты задаеш пытанне, што ну, не было дастатковай, скажем, сур'ёзнасці стаўлення да гэтага. Вот, скажем, мякка. Другой пункт, да, я магу прызнаць, ты там можаш каких-нибудь крытыкаў офіса цытаваць, але гэта аб'ектыўная рэальнасць, што часам можа быць ад недахопу кадраў, ну, беруць туды, может быть, без дастатковай, скажем, проверки, без дастаткового палітычнага опыта некаторых людзей. Скажем так, мягка і асцярожна. Некалькі выпадкаў гэта, скажем, пацверджваюць. Тут трэба быць, ну, больш хай некая пасада хай будзе не запоўнена, чым яна будзе запоўнена, ну, скажем, может быть, людзьмі, которые не настолькі гатовыя да такога віда дзейнасці. Бачыш, як я супермягка спрабую пра гэта все выказвацца, каб не кранаць сапраўды там канкрэтныя рысы характару і абставіны людзей, которым зараз, безумоўна, цяжка, але ну, я не схільны да таго, это ўсё лучики добра вам шлём там. Ну, чалавек дапусціл як мінімум памылкі, і вот в розных там, дзе мы з табой, можа, не актыўна, слава Богу, не ўдзельнічаем, асабліва я, в розных чаціках ёсць абмеркаванні і гэтага, што здарылася з Харрисавай. І я, безумоўна, больш на баку больш такога рэзкага і крытычнага стаўлення да яе дзеянняў, чым да такога больш пяшчотнага і мягкага. Маўляў, даруйце, маладзенькая, там і гэтак далей. Ну, на жаль, не такая сітуацыя, не такая пасада, не такія зараз, ну, скажем, абставіны, каб тут праяўляць вот такую нейкую несур'ёзнасць і падлеткавасць у такіх сур'ёзных тэмах. Да, згодны ва ўсім. У прынцыпе, калі гэта не стендап, то трэба бы ўсё ж таки сур'ёзнасць і падрыхтаванасць прытрымлівацца гэтых вось якасцяў, без іх атрымаецца, ну, не заўсім прыемна, добра, калі не нашкодзіць іншым яшчэ, а толькі самому сабе. Дзякуй вялікі. Віталь Цыганкова быў у нас у эфіры. Яшчэ раз нагадываю пра тэлеграм-канал Цыганкова. Спасылачка ёсць у нас у апісанні. Глядзіце яго калонкі. Скажу, што Facebook па нейкай загадкавай прычыне, там розныя відаць супрацоўнікі. Тэлеграм-канал мой прызнаны экстрэмісцкім, дзе там 600 падпісантаў, а Facebook, дзе у мяне там читаюць, ну, часам десяткі тысяч, ён не прызнаны экстрэмісцкім, так што рэкламуй Facebook лепш. Так што заходзьце на Facebook, можа у сябры не дадаць усіх, але падпісацца можна, якія такія развагі заўсёды агульнадаступныя, так што можаце прачытаць. Знаёмцеся з аналітычнай думкай Віталя Цыганкова. Ну і не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарада. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве, дзякуй.
Ну тут да, я тут